Калі адкрыеш кнігу аб'яўлення Яна, то прачытаеш, што явіў яму Пан Бог. А там напісана, што нам наканавана, калі не каемся, бо грэх нас перамог. Баранак Божы, зняўшы шостую пячатку, явіў, як стаўся ўраз вялікі землятрус. І пачарнела сонца, месяц стаў чырвоным, а зоркі з неба сталі падаць на зямлю. Звілося неба, нібы папяровы скрутак, са сваіх месцаў горы і выспы ўміг сышлі. Схаваліся людзі, бо настаў вялікі смутак, адчай і страх запанаваў на ўсёй зямлі. Ці не здымае сёння Бог пячатку гэту і дазваляе сэнс духоўны зразумець? Зчарнела сонца, людзі Богу больш не вераць. Крывавы месяц — гэта войны, голад, смерць. А зоркі, што спадаюць сёння хутка з неба, аўтарытэты наших душ правадыры. А землятрус маральны, рушацца асновы. Добро і зло, як быццам з мест сваіх сышлі. Схавались людзі у гаджеты і ў смартфоны, як у пячоры ці ў расселіне скалы. Там укрываюцца ад Бога, ад сумлення. Без Бога прагнуць суцяшэння і любві. Але сышоў анёл, што меў пячатку Бога, жывога Бога, і ўсклікнуў на ўвесь свет: не пачынайма пакарання свету злога, пакуль пячаткай не пазначым Божых слуг. І убачыў я натоўп вялікі, незлічоны, з усіх народаў, моваў, родаў і плямён. Стаялі перад тронам Бога ў белых шатах і праслаўлялі гучна Бога і Хрыста. Але сышоў анёл, што меў пячатку Бога, жывога Бога, і ўсклікнуў на ўвесь свет: не пачынайма пакарання свету злога, пакуль пячаткай не пазначым Божых слуг.